Фіналістаў рэспубліканскай акцыі Міністэрства ўнутраных спраў «Сям'я. Служым разам» ушанавалі ў Віцебску. У адборачных этапах сёлета прынялі ўдзел каля 300 сем'яў. У заключны этап выйшлі 14. Іх выбралі за актыўную жыццёвую пазіцыю, уклад у захаванне і развіццё службовых традыцый. Сям'ёй, якая ў рэспубліканскім фінале прадставіла ўпраўленне ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама, пазнаёмілася наш корэспандэнт Ольга Шмаргун. Акцыю «Сям'я. Служым разам» Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі праводзіць 10-й год запар. Удзел у ёй прымаюць супрацоўнікі абласных упраўленняў унутраных спраў, дэпартаментаў аховы, унутраных войскаў, спецыялізаваных устаноў адукацыі. Для людзей у пагонах сям'я не проста аддушана, падтрымка і надзейны тыл, а калі ў органах служаць і муж, і жонка, то яны яшчэ лепш разумеюць адно аднаго. Для сотрудников милиции семья – это очень важный такой аспект, именно хорошая, здоровая, крепкая семья, потому что то время нахождения на службе и та нагрузка, которая сегодня существует, она очень высока. Так вот, и крепкая, здоровая семья – это именно то место, где сотрудник должен получать отдых, где он может обсудить какие-то проблемы, получить какие-то советы, где его могут поддержать. Управленне ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама прадстаўляе сям'я Хлеманковых. Александр – намеснік начальніка Бешанковецкага РАУС. Вікторыя – начальнік аддзялення па грамадзянстве і міграцыі Першамайскага РАУС Віцебска. Разам яны 12 гадоў выхоўваюць дзвюх дачок – Ганну і Юлияну. С супругой познакомились около 12 лет назад. Знакомство произошло в Октябрьском РОВД города Витебска. Приятно быть финалистом данной республиканской акции «Семья. Служим вместе». Яшчэ адна віцебская сям'я ў рэспубліканскім фінале прадставіла ўнутраныя войскі. Па прыкладзе бацькоў у сям'і Вараб'ёвых пагоны носяць і дзеці. Яны выхаванцы Віцебскага кадэцкага вучылішча. Дарэчы, для дзяцей у рамках акцыі прайшоў аднайменны конкурс малюнкаў. Юных мастакоў узнагародзілі дыпломамі і ўручылі падарункі. Ольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны, Віцебск.